Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете я. Ідэя X на Еўрарадыё. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя праграмы Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. А сёння у нас у гасцях шэф-рэдактар часопіса «Архэ», кандыдат гістарычных навук, даследчык беларускага нацыянальнага руху першай паловы 20-го стагоддзя Александр Пашкевич, ці Алесь Пашкевич, мне так больш падабаецца. Добрый день, спадар Алесь. Добрый день. Спадар Алесь, першая палова 20-го стагоддзя гэта акурат той час, калі была створана Беларуская Народная Рэспубліка. Той час, калі Беларусь чарговы раз стала незалежнай, калі можна пасля там, да прыкладу, Вялікага княства Літоўскага казаць, што вось яшчэ адна спроба стварыць сваю нацыянальную дзяржаву. Нацыянальны рух. Вось калі ёсць нацыянальны рух, то, відаць, менавіта тады у беларусаў і была нейкая свая нацыянальная ідэя. Капнём, пабачым, была яна ці не? Вядома, што кожны нацыянальны рух, як ён мае сваю ідэю, і беларусаў тады сапраўды яны пастулявалі, фармулявалі тое, што мусіць быць для самого пачатку 20-го стагоддзя, то, безумоўна, галоўнай ідэяй была сфармуляваная у верш Янкі Купалы, якую пасля часта цытавалі, часта называлі людзьмі звацца, скажем так. Тады перадусім вядомы факт, што беларускі нацыянальны рух быў цесна звязаны з сацыяльным рухам, сацыялістычным рухам. Нават у той час, як мы памятаем, гімнам Беларусі такім нефармальным, а можа нават ужо ў пэўнай ступені фармальным, была песня «Ад веку мы спалі і нас разбудзілі», якая фактычна пасля ўжо наступнае пакаленне адраджэнцаў, пасля вайны на эміграцыі, абмяркоўваючы пра тое, які мусіць быць наш нацыянальны, які мусіць быць наш нацыянальны гімн, увогуле гэты адкінулі, хаця ён быў сапраўды вядомы, сапраўды народны, і рашылі, што ад яго мы адмовімся, таму што ім фактычна не было ніякіх такіх нацыянальных нотак, ніякіх нацыянальных элементаў, там чыста сацыяльны гімн. Мы знаем, што трэба рабіць, што трэба свабоды зямлі чалавеку, што трэба злодзеяў пабіць. А вось пра мову, пра культуру там нічога не было. Але вядома, што гэта імкнуліся сумяшчаць, яшчэ як пачалася заснова, як газета «Наша Ніва» ўжо і папярэднія там арганізацыі, яны выходзілі па-беларуску, ставілі задачы адраджэння там нацыянальнай мовы, як мовы такой культурнай, мовы літаратурнай, мовы дзяржаўнай, хаця пра дзяржаву тады пытанне не ставілася, пра годнае месца для беларускай культуры. Усё гэта ставілася, і такім чынам як бы фармавалася тое, што зноў-такі, як той самы Янка Купала ў іншым сваім вершы «Маладая Беларусь» сказаў, што «Занімай, Беларусь маладая моя, свой пачэсны пасад між народамі». І гэта яшчэ нават у вядомай прадмове Францішка Барушевіча гучала пра тое, што наша мова такая ж сама людская, панская, як і ангельская ці французская, іншая якая. І ўвогуле, што мы такі самы народ, як усе, і мы мусім быць такімі самі, як тое, што належыць іншым, тое мусіць належыць і нам. Пасля гэта ўсё развівалася, і ўжо яшчэ да Першай светнай вайны яшчэ не ставілася рубам там пытанне пра уласную дзяржаўнасць, гэта калі там дзесьці там пра гэта толькі марылі і адкладалі некуды далёка. Пасля ў 17 годзе таксама ў асноўным ішла гаворка, калі абудзілася ў 17 годзе, калі абудзілася ўся расійская імперыя, абудзіліся ў тым ліку і палітычныя рухі, і нацыянальныя, і абудзіўся беларускі нацыянальны рух, стаў ставіць новыя пастулаты. Таксама не ішла спачатку гаворка пра тое, што мусіць быць асобнай дзяржавай, казалася толькі пра аўтаномію ў складзе расійскай імперыі, не імперыі, а дэмакратычнай ужо Расіі. Але падзеі развіваліся хутка, і ў 18 годзе ўжо, конечно, узнікла
як ідэю, як пытанне нацыянальнай дзяржаўнасці, якая увасобілася ў абвяшчэнні БНР. Ну, нельга сказаць, што беларусы стварылі сваю дзяржаву тады, таму што, на жаль, не было для гэтага яшчэ перадумоў, не было сілаў, не было масавай падтрымкі, але з'явілася вось гэта ідэя менавіта, што Беларусь мае быць сваёй дзяржавай, мець уласную дзяржаву, і цягам усяго гэта 20 стагоддзя яна ўжо не сыходзіла з такіх, не сыходзіла з тых пастулатаў, якія ставіліся беларускім нацыянальным рухам. Ну і вось гэта, у прынцыпе, тое такая вот незалежная Беларусь, якой дастойнае месца займаюць нейкія беларускія нацыянальныя ідэалы, яна да гэтай пары існуе ў гэтым у парадку дня, але вядома, што яна змяняецца, трансфармуецца з цягам часу пад уплывам новых абставін. Ага, ну вот вы так і павярнулі, у прынцыпе, я і хацеў да гэтага прыйсці. Вот калі ўсё ж такі браць падзеі, можа быць, апошняга часу і нават не столькі там 30-гадовай даўніны, а вот, можа быць, гадовай даўніны, тое, што адбывалася і адбываецца ў Беларусі зараз, апошні год, можна гэта назваць нейкім беларускім нацыянальным рухам? Ну, безумоўна, гэта нацыянальны рух, тое, што такія масавыя выступленні за свае ўласныя, за свабоду, за правы, за самыя розныя такія вот базавыя каштоўнасці, якія аб'ядноўваюць розныя пласты насельніцтва, розныя рэгіёны, тое, што называецца цяпер модна называць палітычнай нацыяй. Што, магчыма, гэта не зусім тое, у такім класічным разуменні нацыянальнага руху, не тое, пра што там думалі дзесьці адраджэнцы 100 гадоў таму, 50 гадоў таму і нават, скажем, 30 гадоў таму, калі стваралася беларуская дзяржава, што тады ўсё клалася ў аснову на што ўсё павінна быць перадусім беларуская мова, у нейкім такім вось этнічнае разуменне ўсіх гэтых працэсаў доўгі час успрымалася. Як аказалася, што развіццё беларускай нацыі, беларускага народу пайшло такім шляхам, што фактычна атрыманая была перш такая нацыянальная дзяржава, чым да канца сфармавалася вось такая сфармавалася беларуская нацыя. І гэта таксама такі даслоў цікавы феномен, я думаю, на еўрапейскім, не буду казаць на сусветным узроўні, магчыма, там дзесьці у іншых рэгіёнах таксама так адбывалася. Но вот у еўрапейскім это фактычна хіба што можа адзіны выпадак, калі атрымалі вось спачатку дзяржаву, а пасля ўжо ў рамках гэтай дзяржавы на аснове яе, што фармавалася вось такая вось, груба кажучы, нацыя з разуменнем сваіх агульных інтарэсаў. І якая не на этнічных паставах, і нават нацыянальная мова тут яна ёсць, вядома, прысутнічае, але не на першым месцы. Не за гэта выступалі, скажем так, людзі, якія ў мінулым годзе кінулі выклік рэжыму. Але нацыя сфармавалася? Я думаю, што, ў прынцыпе, мы можам казаць пра тое, што гэты працэс, калі ён не закончыўся яшчэ, то ён на нейкай завяршальнай стадыі свайго існавання. Я, в прынцыпе, ўжо адчуваю, што ёсць нейкая такая агульнасць, у цэлым ёсць агульнасць большасці насельніцтва, што да асноўных такіх вот базавых каштоўнасцяў, якія, в прынцыпе, з'яўляецца суверэнітэт і незалежнасць Беларусі, што можна бачыць нейкія, як у любым грамадстве, бачыць розныя шляхі яго на наступнае развіцця, што і гэта вядома, што калі зменіцца, калі у нас зменіцца, калі мы пачнем нарэшце будаваць новую Беларусь, вядома, што наконт гэта будуць дыскусіі, не будзе гэтага адзінства, як оно ўсё павінна адбывацца, якое месца займаць тыя самыя ж беларуская мова, якая геапалітычная арыентацыя мусіць быць, усё астатняе. Але здаецца, што наконт таго, што Беларусь мусіць быць суверэннай незалежнай дзяржавай, асобным дзяржаўным арганізмам, гэтага, здаецца, ўжо ніхто сур'ёзна не аспрэчвае. Нават у ўладных колах. Тых людзей, якія падтрымліваюць цяперашнюю ўладу, таксама, мне здаецца, што яны таксама хочуць мець сваю ўласную дзяржаву. Іншая справа, што
не тая, ну, не уяўляюць яе так, як уяўляем мы. А можете объяснить, вот у вас есть какое-нибудь объяснение, почему понадобилось целых 100 лет? Потому что, ну вот у белорусской национальной идеи, как мы ее видим, вот сколько тут уже приходило специалистов по истории, ну ничем не отличается от того, ну примерно похоже на то, что было у литовцев, что было у латышей, у эстонцев, а там отдаленно похоже на то, что было у финнов и у словаков. Ну, условно говоря, вот все одинаково, единственное, чего нет. То есть как бы вот в 2018 году у людей, которые хотят построить национальное государство по имени Беларусь, все такое же самое, как у соседей, кроме одного. Население просто игнорирует их существование. Людям все равно. Нет, как вы сами сказали, массовой поддержки. И массовая поддержка появляется аж через 100 лет в 2020 году. Вот этот лаг в 100 лет, в 102 года, да, он почему? Что является его причиной? Ну, мне здаецца, што тут галоўная прычына таго, што у нас так ўсё было не так, як у людзей. Галоўная прычына таму, што наш вот нацыянальны рух у такім вот усвядомленай там стадыі, калі от ён уже са сваімі інстытуцыямі, з арганізацыямі, што ён пачаў фармавацца, ну, афармляцца ў такую, аформіўся рэальна і пачаў сваю такую прапагандысцкую агітацыйную дзейнасць скіраваную на масы насельніцтва, тое, што па вядомай кваліфікацыі Міраслава Гроха, што пераход на стадыю Б, ад збору этих нейкіх таких накаплення ведаў, там збору, там усведамлення эліт, пераходу на этап агітацыі сярод насельніцтва, ён быў крыху пазней, чым это адбываўся ў суседзяў. Што фактычна вось тады, калі у нас ужо, калі Брушевіч апублікаваў сваю прадмову да дудкі беларускай, калі, і тым больш, калі там пачалі стварацца першыя нацыянальныя арганізацыі з заяўленымі мэтамі, і выдавацца нацыянальная прэса ў выглядзе там нашай долі, нашай нівы. Тады ўжо суседзі, ў прынцыпе, яны ўжо мелі гэта ўжо ў такой большай колькасці, даўно яны ўжо па гэтым шляху ішлі, і ўжо, можна сказаць, на 10 там гадоў, як мінімум на 10-20 яны нас апярэдзілі. І вось гэта якраз так ім хапіла для таго, каб ужо проста яшчэ да пачатку Першай светнай вайны, якая вельмі шмат чаго змяніла, калі дала новыя магчымасці, яны ўжо фактычна перайшлі на тую стадыю, на стадыю С па Гроху, на этап уже масавага усведамлення грамадства. А нам на гэта, ну, просто, мне здаецца, не хапіла просто часу, што калі б яшчэ, як казаў Сталыпін пра Расію, што дайце нам яшчэ, называецца, сколько там, 25 лет. 25 спакойных гадоў, і вы не пазнаеце Расію. Так я думаю, што калі б яшчэ тады не пачалася эта Першая светная вайна, калі б у тым самым як бы захавалася тыя тэндэнцыі, калі б была б яшчэ час на працяг гэтай арганічнай працы, то я думаю, што і беларускі рух таксама быў бы больш мацнейшым, чым ён аказаўся, і такім чынам як бы мог бы ставіць сабе новыя задачы і дабівацца пастаўленых мэтаў. Таму што, в прынцыпе, тэндэнцыя то была такая дастаткова пазітыўная. Мы ведаем, што там не заставалася то ўсё на адным узроўні, там і рослі наклад нашай нівы, і з'яўляліся новыя выдавецкія праекты, з'яўлялася і нейкія там новыя цікавыя як бы так ідэі ўзнікалі. Але пасля атрымалася так, што пачалася Першая светная вайна, пачалася зноў-такі бежанства з этой тэрыторыі, якое вельмі вялікае значэнне мела. З аднаго боку, гэта ўсведамленне насельніцтва павышала, можа быць, з-за таго, што яны не такія, як рускія, калі апынуліся там где-то ў глыбіні Расіі. З другого боку, гэта ўсё як бы адкідала далей нейкія матэрыяльныя праблемы носіць на першы план, таму што прыходзілася ўсё і заходняй Беларусі, скажем, аднаўляць пакінутыя свае сядзібы з нуля, і не было ні да нацыянальнага. І такім чынам, і галоўнае, што так яно выходзіла, што пасля не было ўжо больш такой спрыяльных момантаў, што і дакладне яны былі, але зноў-такі недзе вось пачыналася беларусізацыя 20-х гадоў.
вялікіх поспехаў дабівалася, пасля раз яе ў 30-е гады ўсё это зрэзалі рэпрэсіямі, знішчылі там калектывізацыяй і зноў-такі вярнуліся да такога падаўленага стану. Тое самае у заходняй Беларусі нейкі быў здым, пасля яго зноў-такі секанулі ў канцы 20-х тых самых гадоў, у 30-м годзе ўжо такая проста ўжо накат. У часы Другой сусветнай вайны зноў-такі спробы нейкага абуджэння, як бы так, тое ж еще неадназначна ацэньваецца, но зноў-такі беларускія нацыянальныя дзеячы спрабавалі скарыстаць тую самую геапалітычную сітуацыю ў власных мэтах. Зноў-такі гэта неправільная стаўка. Усе, хто там нацыянальна мыслілі і неяк хацелі працаваць для Беларусі, хто ў эміграцыі, хто ў лагерах, хто забіты, хто зламаны там і падаўлены. І зноў-такі пасля ўжо на савецкай аснове ўжо зноў-такі пачынаецца эта культура пад гэтым прэсам камуністычнай ідэалогіі, зноў эліта ствараецца, так-сяк аднаўляецца, але зноў-такі няма ўжо тых магчымасцяў для таго, каб рэальна уплываць, потягнуть за собой большасць насельніцтва. Смотрите, извините, я перебью. Тогда давайте я усугублю свой вопрос и спрошу следующее. Почему наша Нива начала выходить в 1907 году, а не 30 годами раньше, как вот литовская Аушра, в 1887 году? Почему так поздно? Почему вот эти 20-30 лет у литовцы уже выпускали свою газету, а белорусы еще не выпускали свою газету? Мне тут вот на гэта пытанне якраз мне вельмі цяжка адказаць, таму што тут шмат версій, яны толькі версіі, чаму менавіта вось такая была гістарычная запозненасць менавіта беларускага руху. Тут я думаю, што многа фактараў паўплывала на тое, што вось і тое, што эліты былі, скажем, дэнацыяналізаваныя, што была тэрыторыя Беларусі паміж, можна сказаць, заціснута паміж Польшчай і Расіяй, кожная з гэтых сілаў вялікіх, нашых культурных сілаў, скажем так, і дзяржаўных, там, ідэйных у нашым рэгіёне была моцна ўплывала, моцна прэтэндавала, і вось беларусы, так само, у прынцыпе, украінцы, апынуўшыся паміж гэтымі двума, паміж гэтым молатам і кавадвам, яны фактычна прымалі рашэнне, скажем, эліты перадусім далучыцца да гэтых больш высокіх культур, якія не былі такія, паміж імі не была такая прорва, як паміж іншымі. І адпаведна для таго, каб усведамляць асобнасць сваёй уласнай культуры, асобнасць і вартасць і вартасць яе самастойную вартасць, прайшло проста больш часу, чым патрабавалася тым самым літоўцам, якія там вельмі выразна адрозніваліся ад тых самых палякаў, якія для іх была перадусім небяспека паланізацыі, паколькі яны каталікі, і ў польская мова, скажем так, стала таксама прасоўвацца праз касцёл сярод іх. І таму гэта самае. Таму як бы ў гэтым плане аказалася вось так, што беларускі рух аказаўся гістарычна запознены. І вось я гэту самую. І вось я яшчэ дагавару тую папярэднюю думку, што у нас вот так аказвалася, што мы вось так пастаянна даводзілася нам пачынаць ледзь не з нуля, вось так, это тое, што у суседзяў быў такі ўжо няспынны працэс. Там уже як пашлі рэчышча, там цяжэй было гэта ўсё знішчыць, паколькі там яно шырока пашло ў масы. У нас дастаткова было проста высякаць там і падаўляць эліты. І вось гэтыя эліты, іх фактычна знішчалі, фактычна яны высякаліся, падаўляліся не да канца, пасля зноў так прарастала. На гэта зноў патрэбны быў час, і ўжо тое, што, ў прынцыпе, раней іншыя народы рабілі там 20 гадоў раней, там 50 гадоў, і нават 100 гадоў раней, нам даводзілася гэта ўсё проста, груба кажучы, рабіць пазней, і гэта ўжо было трохі нават анахранічна дзесьці гэта ўжо іншы ўжо пераходзі на іншыя стадыі, нейкія новыя тэндэнцыі адбіваліся, а мы ўсё стараліся дагнаць гэты цягнік, і не зусім удавалася, таму што не хапала вось менавіта гэтага, не хапала моцы, не хапала такога разгону, не хапала масавай падтрымкі. Вот, дарэчы, пра масавую падтрымку. А вам не падаецца, што, нягледзячы на вот усе спробы, і можа быць там з-за цяжкасцяў, але я не кажу зараз пра эліту, культурную там ці палітычную эліту, свядомую нацыянальную эліту, а калі казаць пра глыбіннага прадстаўніка, глыбінны беларускі народ, вот у яго
можа быть вот гэтай тутэйшасці ён пазбавіўся толькі ў жніўні 20-го года. Я пра што маю на ўвазе? Я заўсёды прыгадваю гісторыю, як я неяк паехаў колькі гадоў таму ў камандзіроўку ў нейкую вёску, і дзе я ў яго нешта спытаўся, куды мне там прайсці, і ён мне па-беларуску так чыста ўсё адказвае, куды ісці. Кажу, вы так чыста, так добра гаворыце па-беларуску? Кажу, не, якое беларускае? Не па-беларуску, я па-тутэйшаму гавару, па-нашаму. І вот это вот тутэйшыя, як у класіка. Вот это заўсёды яны былі, я не беларус, я тутэйшы. Потым я не беларус, а мы тут савецкія людзі. Потым як бы так нават у часы незалежнасці там беларус, ну я там вот беларус, ну это вот где-то вот русские вот такие вот, что-то такое. І толькі вот зараз беларус з гонарам кажа, я ніхто-то там, не тутэйшы, не рускі са знакам якасці, а беларус. Можа, вот гэтага вот так і не хапала. Я згоден з тым, што менавіта гэта не хапала, і гэта вось якраз была праява таго, што так гэтыя дзяды так гаварылі, якія абсалютна беларускамоўна не усведамлялі сябе, як бы, можа быць, усведамлялі ўжо беларусамі, таму што жылі там у БССР, там гэта як бы ўсё ішло, і ў пашпарце было запісана беларус, а не ўспрымалі, напрыклад, сваю мову як беларускую, як некую культуру сваю, яку такую рэальна беларускую. Чаму? Ну, таму што гэта быў як бы той самы адрыў гэта народа масаў ад эліты, што вот эліта працавала як бы сваю ідэю выпрацоўвала, нейкую сваю працу вяла, там нейкае сваё бачанне ўсяго там мела, і бачанне, якое ў прынцыпе не адрознівалася ад бачання іншых народаў, яно знаходзілася ў такім звычайным трендзе, а вось народ гэтага не прымаў. Гэта зноў-такі таму што як я ўжо раней казаў пра тое, што гэта эліта не магла ўсё гэту саму, пакутліва ў 20 стагоддзі ўсё не магла перайсці ад фазы Б па гроху, якая вось ужо практычна ў пачатку 20 стагоддзя яна на яе ўжо перайшлі, а пасля на фразу С просто не магла яе это пераадолець, просто не было умоў такіх, не было там, скажем, не то там ідэалогія там душыла, гэта вот камуністычная, там уже калі нават ужо не нішчылі, то ў папярэднюю першую палову 20 стагоддзя нішчылі нават пастаянна, это высякалі гэтыя новае пакаленне інтэлігенцыі фізічна, і не маглі просто выйсці на гэты народ, яму нешта такое даказаць. Цяпер і мы ж, напрыклад, памятаем, напрыклад, тую трагічную сітуацыю, калі вот быў рэферэндум 95-го года, калі вось стаяла на кану пытанне там беларускай мовы, беларускай сімволікі, но беларускай мовы той самай, вядома, што в першую чаргу на што трэба было разлічваць? Разлічваць на тое, што будуць за беларускую мову падтрымліваць на рэферэндуме, гарой стаяць тыя людзі, якія там паводле перапісаў, якія складаюць беларускамоўную, тады яшчэ, можна сказаць, ці большасць там ці значную частку, якія нават і родная мова беларуская для большасці, там мова там сям'і явна размаўляюць. Гэта, напрыклад, вясковае насельніцтва. Тыя самыя дзяды, там пра які гаворка. А яны ж галасавалі, то якраз такі яны масава падтрымлівалі Лукашэнку, падтрымлівалі тое, каб эту мову, скажем так, яе вярнуць на тыя пазіцыі, якія намела ў БССР, то бок на нейкім такім фармальным узроўні яна вот ёсць, але у публічным жыцці такім элітарным яна не ўжываецца. Таму што, яны на беларускай мове размаўлялі, таму што іншыя не ведалі, але яны не усведамлялі яе каштоўнасць, яны не разумелі, што это ёсць каштоўнасць, што у іх не было нацыянальнага мыслення вот такога. Гэта было цэлае пакаленне, якое ўжо ў прынцыпе ўжо цяпер збольш разышло, а іншае ўжо як бы цяпер мы сапраўды назіраем тое, што гэта ўсё як бы ўсё это сыходзіцца, і сапраўды, што новае пакаленне ўжо прыняло нейкую такую нацыянальную ідэю, нацыянальнае разуменне як сваё. Нацыянальнае мысленне з'явілася? Нацыянальнае мысленне з'явілася. Іншая справа, што яно можа быць нацыянальнае мысленне не тое, якое да яго там чакаюць нацыяналісты такой старой даты, старой загартоўкі, што яно, напрыклад, не звязанае, напрыклад, цесна з беларускай мовай, што большасць тых людзей, якія пратэставалі ў мінулым годзе, яны беларускай мове не размаўляюць, яе не ведаюць, і яны не то самае, і ў прынцыпе таксама без гэтага свабодна абыходзяцца, хаця і няма і негатыўнага
стаўленне дае у большасці няма негатыўнага стаўлення в прынцыпе такое разуменне таго што гэта для нейкай такой нацыянальнай для нацыянальнай ідэі гэта важна што яна мусіць быць хаця б на нейкім такім ну не для сябе не мяне асабіста увогуле ў грамадскім жыцці это мне здаецца такое разуменне ёсць это таксама такое нацыянальная ідэя. Смотрите, извините, давайте я так завершу весь вопрос. То есть получается, все отставание белорусов, причина его в том, что где-то во второй половине 19 века, 1870-1860-е годы, те люди, которые обладали властью на территории нынешней Республики Беларусь, шляхта, предприниматели, бизнесмены, ученые, вот они как-то совсем были безразличны к этому проекту, к проекту независимой Беларуси. И поэтому белорусам, то есть, которые там, в 90% случаев были крестьянами, пришлось все придумывать самим с нуля. А вот те люди, которые должны были бы, там, условно говоря, как я просто недавно пересчитывал историю венгерского национального возрождения, вот люди, которые, вот, не знаю, там, радзивиллы, сапеги и пацы, вот, которые вот местные белорусские, где-нибудь там в 1885 году собираются в каком-нибудь поместье и решают, что мы вот белорусы, вывешивают бело-красно-белый флаг и начинают как-то там вести агитацию среди своих крестьян, что вот, ребята, вы не просто белорусы, а давайте будем гражданами белорусы и как-то вот будем себя политически проявлять, да, там как-то отдельно заявим о себе перед Российской империей, обратимся к Николаю, к императору российскому, какая-то политическая жизнь. Вот этого не произошло. Аристократия, которая была здесь, на территории Республики Беларусь, она разъехалась, кто в Варшаву, кто в Лондон, кто в Москву, кто в лагеря. И белорусам это как бы в самом деле люди, в общем, из деревни, люди из крестьянского мира, им пришлось вот на ходу, на коленке осваивать для себя то, что, в общем, другим народам осваивать не нужно было. Им все это сказали их аристократии, их элиты, их правители. Ну, нейкім сэнсе так, сапраўды, што тут можа то самае ёсць пытанне яшчэ ролі асобы ў гісторыі, што, можа быць, у пэўны час не зайшлося такой асобы, якая б авторитетной. Извините, я добавлю, во всем виноваты радзивиллы. Вот, давайте, вот радзивиллы, условные белорусские радзивиллы в свое время не вывесили у себя над замком, там, над усадьбой бело-красно-белый флаг, уехали в Польшу, стали поляками, как-то ассоциировали себя с польским проектом, оставили белорусов на произвол судьбы. И из-за этого вот пришлось так много времени тратить на азы, на обучение. Яны то не выехали ў Польшу, скажем, это основно эліта заставалася на месцы, яна гэта, і те самыя радзівілы, яны ў нясвіжы як былі, так і заставались фактычна до конца, до сярэдзіны 20-го стагоддзя. Таму гэта іншая справа наколькі гэта сам, наколькі яны былі гатовыя просто прымаць эту вот нацыянальную ідэю у сэнсе гэта, працаваць дзеля яе, разумець, што будучыня не за гэтым самым, не за той польскай па мове, там, па сутнасці такой агульнай з Польшчай шляхецкай культуры, а вось будучыня менавіта за той культурай, за мовай, якой размаўляюць іхныя падданыя сяляне. Скажем так, гэта ж не чыста беларуская праблема, конечно, потому что мы ведаем, што ва ўсіх іншых краінах Усходней Европы и Усходней Центральной, то была такая самая подобная проблема, что элита адрознівалася по свайму часам этнічнаму, але часцей хутчэй па культурнаму такому, па культурнаму коду, па культурнаму арыентацыі адрознівалася ад сялян, ад мясцовага насельніцтва. Вот, напрыклад, у Эстоніі і Латвіі там мы ведаем нямецкая арыстакрата, нямецкамоўная, нямецкамоўная і латышскамоўная і эстонскамоўная сяляне. У Фінляндыі это шведскамоўная арыстакратыя, у Украіне таксама вось як у нас ці польскамоўная, ці рускамоўная, леючы ад рэгіёна. Таму гэта, скажем так, гэта само па сабе гэта не зусім спецыфічная наша з'ява, так было ўсюды. Іншая справа, што проста у нас так склалася, што у нас наша эліта доўгі час не магла сфармуляваць вось такога адметнасці менавіта краю,
такой вось менавіта нацыянальнай, менавіта поўнай палітычнай адметнасці ад тых самых палякаў, ад тых же самых рускіх. Тут і не знайшлося вот у пэўны момант людзей, которые маглі б выразна сфармуляваць тую самую нацыянальную ідэю, нацыянальную, што вось ёсць асобны беларускі народ і асобная беларуская мова, і гэты народ заслугоўвае такого самага быць такім самым як бы людскім і панскім, як і іншыя. Тое, што зрабіў Францішак Балушевіч у канцы 19 стагоддзя. Магчыма, тут негатыўную ролю зноў-такі адыграла это самае, тое, што мы заўсёды лічым пазітыўным, паўстанне 1863 года на нашых землях, якое, ў прынцыпе, может быть, не настолькі ўжо пазітыўнае, калі ўжо казаць па такую вот глобальныя рэчы, глобальныя, можна сказаць, у гістарычным разуменні, гістарычным плане развіцця нацыі, што вось, мы памятаем Кастуся Каліновскага, які выдаваў беларускамоўныя гэтыя беларускамоўную газету, ці ўлётку там «Камужыцкая праўда», які арыентаваўся у сваім па свайму светапогляду, у сваёй ідэалогіі арыентаваўся менавіта не на шляхту, а на мужикоў, за што яго там лічылі сепаратызмам, хлопаманам у сваім асяродку, ягоныя там калегі па паўстанню, паплечнікі. І, в прынцыпе, гэты чалавек, ён якраз такі ішоў да вось гэтай менавіта нацыянальнай ідэі. Хаця, цяпер многа пра яго спрэчак, і кажуць, што яго там кажуць, што ён там быў, яму было это ўсё не цікава, што быў ён таксама паляк, там хацеў там хітра зацягнуць у Беларусь, у Польшчу, асабліва з таго дыскурсу, які там прапагандуюць сённяшнія дзяржаўныя і парасійскія СМІ, не кажу пра власна расійскія. Але у яго рэальна быў такі от шлях, і вось калі б ён тады не загінуў у 64 годзе, можа быць, нават калі б ён куды-то эміграваў за мяжу, скажем так, не паставіш на гэтым, то вот ён бы мог бы таксама гэту ідэю раней сфармуляваць. І ўжо калі гэта была сфармулявана ў 60-70-е гады тады, калі вось як у іншых, то і вакол яна ахапіла б, многія паверылі бы, у тым ліку і з эліты, то, магчыма, была б зусім па-іншаму склалася б наша гісторыя. А ён быў такі не адзін, у яго былі паплечнікі, яго былі гэты самы тады. І вось, магчыма, ёсць такая версія таксама, што от менавіта гэтым от паўстаннем проста тыя натуральныя працэсы, якія ішлі ўжо тады, і, ў прынцыпе, вялі б да такога пазітыўнага выніку, яго проста, ён папала пад рэпрэсіі, і проста была гэта вот парасткі знішчаныя, хто выехаў, хто паехаў у Сібір, хтосьці там затаіўся увогуле. І, ў прынцыпе, пасля гэтага таксама многія проста перасталі думаць пра нейкую мясцовую адметнасць і сталі такімі звычайнымі нармальнымі палякамі, скажем так, і праводзілі ўжо нейкую польскую ідэю. Вось нават калі згадаць пра Дуніна Марцінкевіча, тагачаснага, аднаго з вядомых пісьменнікаў беларусаў, які пісалі па-беларуску 19 стагоддзя, яго ж не было менавіта такой нацыянальнай ідэі. Вось Ядвігін Ша, таксама ўжо будучы пісьменнік беларускі нацыянальны, які ўжо свядоміўся як беларус, там і пісаў і стаў уже пісаць па-беларуску, супрацоўнічаў з нашай Нівай, з усімі нацыянальнымі арганізацыямі. Ён пасля таксама ў сваіх успамінах згадваў, што ён якраз прайшоў праз школу, якую арганізаваў для сваіх вучняў Дунін Марцінкевіч у сваім маёнтку, і ён сказаў, што не гэта самае, там не было нацыянальнай ідэалогіі, што вось ён сам пісаў пра гэта па-беларуску, сам гэта аб'ектыўна развіваў эту справу, але сам лічыў, што это для польскай справы хутчэй это робіцца, для таго, каб гэты край не русіфікаваўся. І размаўляў на этой мове і ствараў літаратуру на этой мове для таго, каб было чаго гэтым мужикам чытаць, скажем так. Гэта ўсё вельмі складана, калі казаць, проста, ніхто, я думаю, ніколі не скажа дакладна, чаму менавіта вось так адбылося, чаму ось у 19 стагоддзі у нас не адбылося гэтай фармулявання гэтай ідэі, і яна была сфармулявана толькі тады ўжо, калі ўжо было не то, што позна, але пажадана было раней. Гэта заўсёды будуць версіі, заўсёды будуць розныя пытанні, розныя такія і розныя на гэта адказы. Але... Извини, просто вот я сейчас вспоминал, есть же феномен Маннергейма, да, Маннергейм, шведский аристократ, и в 18 году, когда фронт начинает разрушаться, Маннергейм, будучи генералом, уезжает к себе в Финляндию, он по-фински плохо говорит. Я где-то читал, что он вообще с трудом говорил по-фински, он лучше говорил по-шведски.
Но вместо того, чтобы, как всякий швед, уехать в Стокгольм или уехать в Копенгаген, он становится во главе финской армии и помогает, и отстаивает независимость не только Финляндии, но и Эстонии. Да? А в случае белорусов, если у белорусов и был свой Маннергейм, то есть человек, который, в общем, другой культуры, разговаривал по-польски, по-белорусски не совсем не понимал, то он, скорее всего, белорусские Маннергеймы, то есть люди, которые могли бы стать белорусскими Маннергеймами, они уезжали, скорее всего, в Варшаву и вообще считали себя частью польской культуры, польской истории, а никак себя не ассоциировали с местными людьми, хотя они на этой земле жили веками. Это такой тоже интересный, мне кажется, феномен. Это трэба сказаць, што былі выключэнні ў дадзеным выпадку. Это, напрыклад, тыя самыя Магдалена Радзівіл, вядомая мецэнатка, якая падтрымлівала. Но это единичный случай. Не было, когда вся шведская аристократия Финляндии идет в армию и умирает за независимость финнов, язык которых они плохо понимают. Потому что это наша земля, и на этой земле будет наш порядок. Да? Белорусских аристократов нет, они скромные. Это просто уже якраз про тое гаворка, што калі ўжо Маннергейм вяртаўся ў Фінляндыю і пасля ўжо працаваў на карысць Фінляндыі, то фактычна ён ужо і для яго асабліва той выбару можа быць такога, грубо кажучы, не было. Можа было б, калі б там сябе адчуваў такім ужо шведам, просто зацятым, то мог бы з'ехаць у Стокгольм і там сабе правесці рэшту дзён, можа, ў шведскую армію куды-нибудь узялі б. Але ён прыняў рашэнне на карысць Фінляндыі, но не то, што там уже прыехаў на голае месца і сказаў, што давайте будзем тут можна Швецыю будаваць, але мы будзем будаваць Фінляндыю. Што існаваў уже моцны фінскі нацыянальны рух, які арыентаваны менавіта на сваю такое разуменне будучыню, што будучыня за фінскай мовай, за будучыня за гэтым народам, і таму да яго трэба прыстасоўвацца, які заснаваны быў не тады, не ў 17 годзе, там не ў якім яшчэ не ў пачатку 20 стагоддзя, які там фактычна ўсё 19 стагоддзя ўсё да гэтага ішло, і шведскамоўная інтэлігенцыя стварала фінскую культуру. Скажем так, тут уже своя ситуация. У нас былі таксама такія людзі, можна там пералічыць там арыстакратаў, якія калі нават не актыўна там уже ўдзельнічае, не ўваходзіў у нейкія там структуры, але і спрыялі, цікавіліся. То самае Роман Скірман, тот быў прэм'ерам БНР, хаця там не працягваў час і нічога яму там не ўдалося зрабіць. Тут таксама вялікае значэнне ўжо мела таксама той кірунак гэта руху, што гэты рух існаваў, пачаў фарміравацца у пачатку 20 стагоддзя, такі арганізаваны пад уплывам тых модных ідэй, як сацыяльны рух, як сацыялістычны рух. А сацыялістычны рух ён быў скіраваны супраць арыстакраты, ён бы ад яго адчувалі небяспеку. Тыя самыя людзі, якія маёмасныя станы, што дай толькі волю, яны разнясуць все нашы маёнткі, скажем, і ты больш што і настальныя дзеячы многія так гэтаму спрыялі, там ставілі задачы, там, скажем, гэтыя ўсе падзеі забраць зямлю, там, падзяліць паміж сялянамі, там, за сацыяльную справядлівасць, що такое. І многія проста баяліся, нават калі яны там і спачувалі у пэўнай ступені нейкім такім культурным сэнсе, то пасля не знайшлі ў гэтым сабе месца, у гэтым руху, які набыў такой радыкальны сялянскі радыкальны сацыяльны характар. А так, мы ведаем, что я скажу, что это можно там не на пальцах не одной руки и нават не один раз там пералічыць там памешчыкаў якіх-небудзь, якія там выпісвалі тую самую нашу ніву там і распаўсюджвалі сярод сялян. Іншая справа, что это было у агульнай масе, не складалі вялікага працэнту. Але працэс ішоў. Гэты працэс ішоў, я пра тое, што я зразу казаў, што ён проста пачаўся зноў-такі пазней, пачаўся ў іншых умовах і не паспела таксама добра разгарнуцца і выйсці на такі на шырокі прастор, на шырокі разлог. А ўжо калі пачалася Першая светная вайна, калі пачалася рэвалюцыя, пасля рэвалюцыі, там уже давялося ўсім тым самым памешчыкам, маёмасным станам вызначацца хутка па ходу, яны вызначыліся на тое, што паедзем лепш у Варшаву, уцякаць адсюда, таму што тут нічога нам не свеціць. В общем, белорусские Маннергеймы запустили все, в смысле, не обращали внимания, игнорировали до последнего,
дождались, пока белорусское национальное движение стало резко социалистическим, резко крестьянским и резко антиаристократическим, и в итоге получили пинка. В общем, сами виноваты. Ну і на жаль трэба паціху нам завяршацца. Калі нарэшце ўсё ж таки вернемся до сённяшняга дня, калі нарэшце з'явілася нацыянальнае мысленне, прычым у шырокіх масаў Беларусі, калі ёсць нацыянальная дзяржава да гэтага нацыянальнага мыслення, то можа быць, я так разумею, саспела нарэшце нацыя для нацыянальнай ідэі. Можа быць, вы яе недзе ўжо адчулі, так у паветры убачылі, ці сваю вот нацыянальная ідэя Алеся Пашкевіча, якую вот гэтаму народу з нацыянальным мысленнем у гэтай нацыянальнай дзяржаве можна было б прапанаваць. Нацыянальная ідэя это самое, што я про это спачатку казаў, што яна, здаецца, фармулявалася, што нас усіх аб'ядноўвае тое, што мы маем сваю дзяржаву, што мы хочам незалежнасць этой дзяржавы, суверэнітэту дзяржавы, і гэта нас так цэментуе у одну нацыю палітычную, і ўсё астатняе гэта ўжо может быть важныя моманты, але яны другасныя, і па вялікім рахунку можна наконт іх дыскутаваць. І мы будзем, я думаю, дыскутаваць, калі будзе вырашана галоўнае пытанне, што што у нас дзяржава ёсць, но яна пакуль што не тая дзяржава, якую мы хочам мець. Таму што ў прынцыпе таксама важна, чтобы эта дзяржава была свабодная, каб яна была справядлівая. І, по-моему, наконт гэта таксама у грамадстве сённяшнім ёсць такі ўжо склаўся сярод большасці грамадства кампраміс, што мусіць быць не тося дзяржава, але і такая дзяржава, якая краіна для жыцця, скажем так. Такім чынам, нацыянальная ідэя на сёння незалежнасць, свабода і справядлівасць, а пытанні там мовы, культуры, гісторыі, сімволікі вырашыцца пазней, калі гэта ўсё сімволікі, я думаю, з гэтага можна выключыць, таму што гэта пытанне па вялікім рахунку у ходзе мінувагодніх падзей, но я думаю, вызначылася, што наконт таго, што будуць у Новай Беларусі сімволікай агульна гэта чорна-белы сцяг, пагоня, гэта, здаецца, ўжо няма сумневаў. Ну, а наконт мовы там і іншых там культурных элементаў, то тут, конечно, ўжо, я думаю, што гэта пытанне на будучыню, тое, што будзе стаяць востра, будуць наконт гэтага вялікія дыскусіі, і я думаю, што таксама на палітычнае жыццё гэта будзе безумоўна ўплываць. Ну, але галоўна, каб гэта палітычнае жыццё ў нас было, каб мы маглі рэальна нешта ўплываць, маглі выбіраць сабе ўладу і даводзіць сваю рацыю падчас выбарчых кампаній, а не на плошчах, не ствараючы нейкіх такіх вось палітычных крызісаў. Ну, галоўнае, каб вот гэтая, так бы мовіць, частка людзей, якая прачнулася, не паўтарыла лёс паўстання Каліноўскага, калі там кагосьці вымусілі з'ехаць, кагосьці пасадзілі, кагосьці яшчэ што. Я спадзяюся, што гэта не адбудзецца па той простай прычыне, што маштабы цяпер не тыя. Што тады, калі ўсё ж такі бунтавалася эліта відавочная, там, якую большая частка грамадства не разумела, не прымала, заставалася пасіўным, скажем так, тады большая частка была сялянства, і сялянства, вядома, не стала сацыяльнай базай для таго самага паўстання, і фактычна тады знішчалі эліту. Цяпер, мне здаецца, ўсё ж такі тыя настроі, пра якія я казаў, да імкнення да незалежнай і свабоднай і справядлівай дзяржавы, яны ўсё ж такі куды больш шырокія, чым там нейкая група інтэлігенцыі. Той беспрэцэдэнтны маштаб пратэсту, іхная працягласць, іхная масавасць, якую ўдалося прыцьміць толькі такімі жорсткімі рэпрэсіямі, пра гэта сведчыць, што гэта не нейкая такая вярхушачная актыўнасць, якую можна знішчыць проста рэпрэсіямі супраць эліты. Незалежнасць, свабода, справядлівасць. Нацыянальная ідэя ад Алеся Пашкевіча. А вось гэты невялікі падаруначак ад праграмы «Ідэя X», Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай» вам на памяць пра нашу дыскусію. Спадзяюся, што тое, пра што зараз казаў спадар Алесь, яно ўсё здарыцца. Незалежнасць, свабода, справядлівасць. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, «Ідэя X». Слухайце і глядзіце нас.